Вітаю ўсіх на канале Свабода Прэміум. З вами Ганна Соось у Празе і на відэосувязі з канадскай Атавы беларуская прэзідэнтка, старшыня рады БНР Івонка Сурвіла. Добры дзень, спадарыня Івонка. Добрый день, Ганна. Я неприемна. Наша размова адбываецца за некалькі дзён да вашага юбілею, 85-годдзя. Я вам вельмі ўдзячная найперш, што вы пагадзіліся пагаварыць у няпросты для вас час. Ну і найперш запытаюся, які ў вас настрой цяпер? У Беларусі не все вельмі добра, і у вас, я ведаю, што ёсць праблемы са здароўем, і дагэтуль пасля смерці дачкі вы перажываеце. Які у вас настрой? Як вы глядзіце? Усяляк бывае, калі прыйдзе добрая вестка з Беларусі, неяк забываюся пра ўсе нягоды, усю бяду і цешуся. Але ёсць моменты, калі вельмі цяжка. Я думаю, што гэта зразумее кожная матка, якая страціла дзіцё. Я думаю, што няма большага няшчасця ў жыцці, знаеш. Так што гэта з другога боку маю ўражанне, што Паўлінка увесь час са мною і што яна таксама бярэ ўдзел у гэтай радасці тым, што уздымам гэтым, што адбыўся ў Беларусі. Як вы мяркуеце, што б яна сказала цяпер пра тое, што адбываецца ў Беларусі, што было ў жніўні, што было ў верасні, у кастрычніку, у лютым? Так. Думаю, што адчувала дакладна тое самае, што і я, што ўсе беларусы ў свеце. Вялікае шчасце, гонар беларускім народам, што так себе прыстойна, прыгожа паводзіў у вельмі цяжкіх умовах, што гэтыя бел-чырвоныя белыя сцягі папросту радавалі сэрца. Мора сцягоў бел-чырвона-белых. Гэта значыцца, што выступалі беларусы, сведамыя, што яны беларусы, і дамагаліся волі, дэмакратіі і ўсіх правоў чалавека. Гэта такая надзейная дэманстрацыя была, такая, як бы народ раптоўна зразумеў усе вартасці людскія, усе вартасці, якія дасюль не былі яму дазволеныя. Івонка, вы сказалі, што добра становіцца, калі добрая вестка з Беларусі прыходзіць. Якая была апошняя добрая вестка? Якая апошняя пазітыўная навіна з Беларусі вас парадавала? Чакай, падумаць. Я цяпер апошнім часам часта гневаюся вельмі, калі бачу, што робяць нашым людзям, бедным людзям. І толькі калі бачу герояў нашых. І таксама добрыя весткі мяне цешаць, калі чую і Святлану Ціхановскую, і Латушку, і людзей, якія ёсць сапраўды прыгожыя беларусы, дастойныя беларусы, і на якіх я пакладаю вялікую надзею. Спадзяюся, што такімі будуць усе хутка. Мы з вами гутарылі 3 гады таму ў Празе ўвесну, тады адзначалі стагоддзе БНР. І ў размове я тады параўнала ваш лёс з лёсам латышскай прэзідэнткі Вайры Вікі Фрайбергі, што вы маеце шмат агульнага, але вось яе абралі, а вас не, вы нават і не балятаваліся. Я тады запыталася вас, ці маглі б у 94-м годзе беларусы абраць жанчыну, абраць прадстаўніцу дыяспары. Вы адказалі, гэта не адбылося толькі таму, што наш народ не быў гатовы ні выбраць жанчыну, ні выбраць эмігрантку. Вот прайшло 3 гады. На вашу думку, як змяніліся беларусы за гэтыя 3 гады, хутчэй за апошні год? Выглядае, жанчыну выбралі так, а вымушаных эмігрантаў, якія хочуць вярнуцца, таксама могуць выбраць неўзабаве. Я захопленая. Усё змянілася. Народ як бы зрабіўся раптоўна нармальным, мадэрным, прыстойным народам. Это значыцца, уся была гэты недавер да жанчын поўнасцю знік. І не толькі не знік, а нават гэтыя прыгожыя 3 жанчыны, якія прамаўлялі да тысячаў людзей. Яны, я думаю, што давалі нават больш яшчэ захаплення і радасці людзям, як любы стары сівы чалавек. А вы сустракаліся са Святланай Ціхановскай? Пра што не сустракаліся дыстанцыйна, цяпер сустрэчы такія складаныя дыстанцыйна. Якое ваше ўражанне пра яе? Пра што вы гаварылі? Чым яна вас уразіла? Чым вы, магчыма, яе уразілі?
Я думаю, што яна была вельмі задавольная са мною гаварыць, і я вельмі задавольная яе пачуць. Вельмі прыемная асоба, якой можна ганарыцца фактычна. Ведаеце, часта, калі бачыш нашага цяперашняга дыктатара на тэлевізіі ці ў вестках, дык сорамна, што ён прадстаўляе мой народ. А яна, наадварот, я ганаруся, як яна прадстаўляе, вельмі прыгожа, вельмі адукаваная, паводзіцца вельмі прыгожа. Нагул, так, як паводзіўся народ падчас гэтых пратэстаў. Тут усе заўважылі, што калі маладыя людзі хацелі ўзлезці на лаўку, дык яны знялі боты, каб чышченька было, так, каб не папяцкаць лаўкі. Я не ведаю, ці это вы заўважылі, гэта было ў нас на... Это ва ўсім свеце абмяркоўвалі, это вобразам стала беларускага пратэсту для многіх людзей за мяжой. Я так ганарылася гэтым, што наш народ такі цывілізаваны, такі адукаваны. Гэтая моладзь, што збірала смецце пасля кожнага пратэсту на вуліцах, каб не заставіць. Гэта не бачна ніякай краіне ў свеце. Гэта было штось надзвычайнага. Ну і, безумоўна, факт, што яны такія адважныя, што забыліся пра страх, дзеля свае, паверылі ў сваю праўду, ў сваю будучыню. Выходзілі на вуліцы, нягледзячы на гэта, што іх білі, збівалі. Я нагул захоплена іхняю адвагаю, іхняю мужнасцю. Это цяжка такое, нават уявіць, што чалавек можа столькі перажыць дзеля сваіх ідэалаў. Павел Шерамец назваў сваю кнігу пра Александра Лукашэнку «Выпадковы прэзідэнт». Ён яго лічыў выпадковым прэзідэнтам, але доўга вельмі выпадковы прэзідэнт трымаецца. Я вам такое пытанне задам. Ці лічыце вы Святлану Ціхановскай невыпадковай лідаркай, невыпадковай прэзідэнткай, па-рознаму яе можна называць? Яна, магчыма, папалася на выбары выпадкова, паколькі яна пайшла на месца свайго мужа, які быў у турме. Але яна даказала, што яна мае ўсе якасці, каб быць невыпадковым прэзідэнтам, каб быць прэзідэнтам. Яна заслужыла на гэта, што яе выбралі. Ведаеце, это часта бывае, што чалавек альбо не гатовы, альбо не думае пра гэта, альбо не мае такіх амбіцыяў, і раптоўна асягае вялікую вышыню такую, пададлюдскую вышыню, калі яму робіцца магчымыя рэчы, якія нармальна у нармальным жыцці не здараюцца. Я думаю, што яна вельмі добра сябе паводзіць. А ці у вас так здаралася, калі вы не думалі, але так лёс вас прывёў, і беларускую справу лёс вас прывёў з дзяцінства, але, напрыклад, на старшыню Рады БНР? Дакладна так сталася на старшыню Рады. Я паехала на сесію Рады дзеля гэтага, што пасля смерці Янкі хацела неяк упэўніцца, што пройдзе ўсё так, як трэба. Так што я паехала як прадстаўляць фактычна, ведала думкі Янкі, майго мужа, і хацела упэўніцца, што ўсё пойдзе так, як ён хацеў бы. Толькі дзеля гэтага паехала. І раптоўна цэлая група людзей прыйшла да мяне прасіць, каб я прадставіла маю кандыдатуру быць прэзідэнтам. Я адразу адмовілася, кажу, мой муж памёр 3 месяцы таму, я яшчэ ў жалобе, я цяпер аб нічым не магу думаць. І так яны моцна хацелі, каб я прадставіла сябе, што я нарэшце згадзілася, можаце даць маё імя, але я пэўная, што не выберуць такі. І канчаткова выбралі велізарнаю вялічынёю. І тады нешта змянілася ў маім сэрцы. Знаеш, тады я ўжо назаўтра вярнулася да хаты, ўжо заміж сумаваць раніцаю і не хацець жыць, я о 6 гадзіне пачала уставаць, каб працаваць. Я думаю, што ёсць такая, чалавек уздымаецца панад сваім нармальным штодзённым узроўнем, каб рабіць нешта вартаснае. А ці вы хацелі б, каб Святлана Ціхановская, калі прыйдуць перамены, яна кажа, што яна сыдзе, можа, грамадскай дзейнасцю будзе займацца, ці вы хацелі, каб яна засталася на ролі лідаркі, на вядучай ролі?
Я хотела б, каб яна засталася хоць бы дзеля таго, каб годна прадстаўляць Беларусь. Скажыце, такое пытанне складанае. Ці заслужылі беларусы гэтыя 26 гадоў Лукашэнкі? Вот так доўга, гэта ўжо 27 гадоў, так? Узняліся, ну, вялікая частка людзей узнялася менавіта цяпер. Ці за што такое, чаму такое выпрабаванне беларусам выпала, як вы мяркуеце? Я думаю, што ўвесь гэты час ішла прыгатоўка да гэтага. Я думаю, я недавно напісала крыху пра ідэнтычнасць беларускую, і я яе параўнала да сілы нашым скарбам, да нашай сілы, якую мы адчуваем, калі ёсць вялікая бяда, і якою мы тады карыстаемся. І вось мне выдалася гэтым разам, што беларусы якраз адчулі гэтую патрэбу стацца героямі. Да гэтага часу, магчыма, не адчувалі гэтага. Таксама, безумоўна, трэба быць героем, каб зрабіць тое, што зрабілі ў гэтым годзе. Ісці, не гледзячы на страх, на здзек, на ўсё тое, што яны перажылі. І думаю, што трэба было шмат адвагі і гераізму. І я думаю, што народ чакаў, пакуль станецца для іх жыццё незносным. І тады яны вырашылі, што час прыйшоў змагацца за незалежнасць, за волю, за дэмакратію, за ўсё тое, чым жыве ўвесь свет. У свой час урады выгнання і іншых постсавецкіх краінаў перадалі паўнамоцтвы ўрадам сваіх краінаў, калі была здабытая незалежнасць, калі было адчуванне, што незалежнасць гэта моцная, што ёй няма пагрозы. У Беларусі так не адбылося. Ці вы адчуваеце цяпер, што вот гэтая перадача паўнамоцтваў сімвалічная, урад БНР, такі сімвалічны урад цяпер, што гэта можа хутка адбыцца? Каму б рада БНР магла перадаць гэтай паўнамоцтвы, якія столькі гадоў беларусы перадавалі адзін аднаму? Скажу спачатку, што я не зусім згодная, што рада БНР это сімвалічны урад. Мы такі самы урад у выгнанні, як былі ўрады Польшчы і Латвіі, і Эстоніі, і Літвы, і Чэхіі, і ўсіх краінаў савецкага блоку, якія змагаліся на чужыне за незалежнасць і за правы сваіх людзей. Я мела на ўвазе, можа быць, выбачайце, Івонка, я мела на ўвазе, што апошнімі гадамі, хутчэй, сімвалічны. А часам, калі яшчэ не было незалежнай Беларусі, то гэта, канешне, быў сапраўдны ўрад у выгнанні. І таксама, бачыце, урады на выгнанні ствараюцца, калі нават ёсць незалежная краіна, тады, калі справы ні у краіне не ёсць нармальныя, калі робяцца рэчы, якія непрымальныя. І тады урады за граніцай прыцягваюць на гэту ўвагу, і іх роля тады робіцца вельмі важная, нават калі яны не ёсць сапраўдным урадам, у тым сэнсе, што няма ў іх ні войска, хаця ў нашым выпадку на працягу тых 100 гадоў былі і міністры, і міжнародныя стасункі. Усё было тое, што нармальна робяць урады. У гэтым маменце мы яшчэ сябе ўважаем як тым урадам у экзілі, які мае голас у свеце, які можа пераканаць некага, і які можа памагчы Беларусі вызваліцца ад гэтага няшчасця. Дык пад гэтым поглядам я ўважаю, што мы прадаўжаем працу. Што да перадачы нашага паўнамоцтва беларускаму ўраду, дык толькі гэта напісана ў нашым статуце, перадамо толькі калі будзе народ дэмакратычна выбраны, урад у Беларусі дэмакратычна выбраны і вольны, незалежніцкі. Таксама дамагаемся, і об гэтым заўсёды гаворым,
што толькі тады перадамо, калі будзем упэўненыя, што сітуацыя не вернецца назад і не захопіць нас зноў усходні сусед і не адбярэ ад нас зноў гэтай незалежнасці. Так што гэта пэўныя умовы, без якіх мы не будзем перадаваць нашых паўнамоцтваў. Я думаю, што мы ёсць адзіны легітымны урад, у тым сэнсе, што нашых продкаў, наш першы урад на БНР быў выбраны легітымна беларускім народам, і мы прадаўжаем гэтую працу легітымнага ўраду. Што цяпер уяўляе сабой Рада БНР? Маглі б вы для тых людзей, якія нас слухаюць, якія, можа, не добра пра гэта ведаюць, не вельмі добра пра гэта ведаюць, патлумачыць, расказаць? І ці ёсць каардынацыя пэўная у вас са штабам Ціхановскай, з камандай Латушкі, з каардынацыйнай рады, з усімі дэмакратычнымі сіламі, якія цяпер змагаюцца за дэмакратычныя перамены? Па-першае, мы ім паведамілі, іх запэўнілі, што мы іх будзем падтрымоўваць так доўга, як нашыя ідэалы супадаюць. А ідэалы нашыя пакуль што супадаюць поўнасцю. Так што мы іх падтрымоўваем. Нас 80 у Радзе БНР, 80 асобаў. Рада БНР гэта ёсць парламент, гэта ёсць тое, што вы называлі саветнік, калі Верховны Савет, парламент на выгнанні. І гэты парламент выбірае і ўрад, і старшыню кожных 6 гадоў. Гэты ўрад вельмі часта выступае ў выпадку патрэбы або каб прыцягнуць увагу да таго, што робіцца ў Беларусі, або адказваць на пытанні людзям, якія не разумеюць, што робіцца ў Беларусі і так далей. Мы адыгрываем фактычна вельмі патрэбную ролю ў сучаснай сітуацыі. Але мы, безумоўна, падтрымоўваем поўнасцю і цяперашні, і Святлану, цяперашні выбраны ўрад, які мусіў бы быць на чале Беларусі. В бібліятэцы Свабоды ў 2 выданнях выходзілі вашы мемуары, кніга «Дарога», пра ваша жыццё ў Беларусі, вайну, эміграцыю, жыццё, працу ў розных краінах, пра сям'ю, грамадскую палітычную дзейнасць. Этая кніга даступная праз сайт Радыё Свабода. І вы пражылі няпростае і вельмі шчаслівае жыццё, як мне падаецца. Можаце згадаць, які быў вось за гэтыя амаль 85 гадоў самы шчаслівы дзень ці дні? Я думаю, што дні, магу назваць 3 дні, такія вельмі шчаслівыя. Не 3 дні, 4 дні, фактычна. Адзін з гэтых днёў — гэта маё падарожжа, вяртанне ў Беларусі ў 92 годзе. І гэта вельмі мне запомнілася, гэта вельмі засталося ў памяці, як прызямляўся самалёт у Менску. Я адчула такое бязмезнае шчасце, што цяжка апісаць фактычна. Другі раз, перад тым яшчэ сталася, калі радзіла дзяцей. Асабліва першае дзіцё, калі чалавек абсалютна захоплены тым, што робіцца, і гэтым дзіцяткам усё. Я тады была надзвычай шчаслівая таксама. Калі Янка, мне тады роды былі даволі цяжкія, і Янка чакаў, каб мне сказаць, што маем цудоўную дзяўчынку. Это была такая цудоўная вестка, штось надзвычайна. Ну і таксама нашае з Янкам сужэнства вяселля было вельмі шчаслівы дзень для яго і для нас. І для ўсіх прысутных, між іншым, усе плакалі ад шчасця. А калі вы апошнім разам плакалі ад шчасця, можаце згадаць? Плакала ад шчасця летам, але не памятаю, у якіх абставінах. Але былі моменты, калі шчасце было такое безмежнае. Это жнівень, напэўна, так? Калі вы глядзелі тое, што ў Беларусі адбываецца? Калі пабачыла мора бел-чырвоных сцягоў над Менскам, дык папросту так плакала ад шчасця. Вы, напэўна, памятаеце все дні волі, якія адзначалі 25 сакавіка. Чым для вас гэтым годзе было адметнае адзначэнне Дня волі? У Менску не атрымалася правесці маштабнай такой урачыстай імпрэзы, але тым не менш у сацыяльных сетках, у якіх вы прысутнічаеце, вы маглі пабачыць, што адбывалася, так?
Якім быў гэты дзень волі сёлета 2021 году для вас? Фактычна быў вельмі добры, вельмі шчаслівы, хаця вельмі гневалася на рэжым, які не дазволіў беларускаму народу адсвяткаваць належна гэтае свята. Але адчувала велізарную надзею, велізарны ўздым у народзе. Выбачце. І гэта мне фактычна напоўніла сэрца надзею, радасцю, што гэта толькі пытанне часу, што хутка мы будзем усе разам святкаваць 25 сакавіка, як так належыцца, як нашае нацыянальнае свята. Апошні год стаў неверагодным годам, вельмі актыўным для беларускай дыяспары. Як вы мяркуеце, чым адрозніваецца старая беларуская дыяспара і ты людзі, якія адносна нядаўна з'ехалі, якія, магчыма, упершыню выйшлі на вуліцы гарадоў у краінах, дзе яны жывуць з бел-чырвона-белымі сцягамі, ці ёсць цяпер нейкае з'яднанне, пераемнасць дыяспары, якое у вас адчуванне? Абсалютна. У гэтым годзе вельмі моцна адчуваецца гэтая пераемнасць. Людзі патрыёты, тужаць па краіне так, як мы тужылі ўсе гэтыя гады, жадаюць незалежнасць, незалежную Беларусь, дэмакратычную Беларусь, чуюцца беларусамі, гавораць, вяртаюцца да беларускай мовы на чужыне. Сапраўды ёсць чым захапляцца. Перад гэтым дык у некаторых гарадах адчувалася гэтая пераемнасць. Ужо ў Таронто, напрыклад, у Канадзе новыя эмігранты хутка перанялі ўсе абавязкі, грамадскія абавязкі нашыя тут у Канадзе ЗБК. І вельмі цудоўна паводзяцца ад самага пачатку. Але ў шмат якіх краінах новыя эмігранты як бы не далучаліся да старой, не ведаю, магчыма, мела эфект прапаганда савецкая шмат гадоў супраць эміграцыі, магчыма, гэта было, не ведаю. Але раптоўна, папросту ў гэтым годзе, гэта як раптоўна паўставалі нашыя беларускія арганізацыі, групы, нацыянальна вельмі моцныя, патрыятычныя, напрыклад, у Канадзе, ва ўсіх гарадах вялікіх Канады. Гэта цяжка сабе ўявіць. Уперад мы мелі толькі 3 гарады, дзе такое адбывалася, так? А цяперака ва ўсіх гарадах Канады робяцца арганізацыі, творацца, людзі збіраюцца, гавораць пра сваю любоў да Беларусі, пра сваю патрыятычнасць, пра сваё жаданне волі і незалежнасці і дэмакратіі. Я сапраўды захопленая гэтым. Ну і гэта адбываецца ва ўсім свеце. Гэты кангрэс, што зарганізавалі якраз новыя эмігранты, сусветны кангрэс беларускай эміграцыі, даказаў, да якой ступені пачуцці нацыянальныя моцныя ў нашых людзей. Асабліва любоў да бацькаўшчыны, любоў да Беларусі. Спадарня Івонка, вы жывеце адна ва ўмовах пандэміі, фактычна ў ізаляцыі больш за год. Як вы сама з усім спраўляецеся? Ці патрэбная вам дапамога, ці хто вам дапамагае? Як ваш дзень выглядае? Задавольная, што вы мяне спыталі гэта, таму што якраз я абсалютна не адна, не сама, не адна. Кругом мяне ёсць цэлая група маладых беларусаў, якія мною клапоцяцца, мне звоняць, мне жадаюць добрай ночы, мне звоняць кожны дзень пабачыць, чи я добра маюся, робяць для мяне закупы, памагаюць у гародзе, прыязджаюць пабачыць, чи ўсё ў парадку, фактычна кожны дзень. Такія людзі цудоўныя, што цяжка сабе уявіць. Я хочу іх тут сказаць, да якой ступені я іх люблю і да якой ступені я ўдзячная, што Бог мне паслаў такіх цудоўных сяброў. І адчуваю сябе толькі у жалобе, калі думаю пра Паўлінку, безумоўна. Хаця нават яны памагаюць і яе ўважаць.
прысутнай некім спосабам. Я не ведаю, як гэта сказаць, але мне выдаецца, што яна гэта ўсё бачыць і што яна таксама цешыцца ўсім тым, што добрым, што сталася за гэты год і ў Беларусі, і на чужыне. А як арганізаваны ваш дзень? От колькі часу вы аддаеце на навіны з Беларусі? Та? Ну, вот я ведаю, вы ў Фейсбуку ёсць, каментуеце, сочыце, самі нешта посціце. Можете расказаць, як гэта адбываецца? Як вы сочыце? Вот, ну... Першы рэч, што раблю, як устаю раніцаю. Гэта адчыняю мой камп'ютар і гляджу, што робіцца ў свеце, ў Беларусі асабліва. Слухаю і вас, і Свабоду, і Белсат, і гляджу на ўсе весткі, якія атрымоўваю з Беларусі. Пасля слухаю весткі у час 12-й пачынаюцца з Францыі. Слухаю весткі з Францыі, 3 праграмы з Францыі, вельмі дзе між іншым часам гавораць пра Беларусь і пра праблемы, якія звязаныя з нашым суседзям усходнім, якога ўважаю адказным за шмат таго, што робіцца ў Беларусі. Так што гэта вельмі цікава ведаць, што свет думае і што свет робіць у гэтай галіне. Ну, а пасля ёсць і адказаць на імейлі, лісты, і тэлефоны, і маю кругом мяне больш як дзесятак, можа, цяпер 20 кнігаў, якія ўсе пачала чытаць, і не магу ніяк скончыць, цудоўныя, кругом ляжаць. А ці маглі б назваць, якія кнігі? Ну, магу назваць, ёсць і кніга Шупы «Падарожжа ў БНР», і кнігі розныя, што мне прысылаюць вельмі шмат кнігаў. Беларусы, аўтары з цудоўнымі словамі нармальна. Так што ёсць, як не ведаю, нават мусіла пайсці пабачыць цэлыя. Чытаю па-французску цяпер кнігу, выдадзеную маёю племянніцаю Віржыняю Шыманец, «Дзеці», як называецца, «Дзеці». Алендаркі? Вось, ужо прачытала палову яе, так. Адным словам, хацелася б, ну, нават тых кнігаў, якія некалі не прачытала, цяпер хочацца прачытаць, вельмі гэта вялікая. Замала часу на ўсё. А ці чыталі вы «Сабаку Европы», які вот сёння з'явілася навіна, што кніга Альгерда Бахарэвіча, новае выданне, было затрыманае на мяжы і будуць правяраць на наяўнасць, не ведаю, ці экстрэмізму, ці чаго? Я яшчэ не атрымала яго, яшчэ не маю. Але Бахарэвіч, уважаю, цудоўны пісьменнік, хаця я думаю, што не шмат людзей яго заўсёды разумее. Вельмі цяжкі. Але вельмі нагул Беларусь поўная таленту пісьменнікаў і спевакоў. Гэта новая наша діва, яка цудоўна спявае. Маргарыта. Мастакі. Нагул народ наш надзвычай мае шмат талентаў. І так шкада, што фактычна не шкада, я не шкадую, я ганаруся гэтым, што ён не ёсць такім ваяўнічым, бандыцкім, як шматлікія народы ў свеце. Мы спакойны народ, цывілізаваны, памяркоўны, добры, мы добрыя людзі. Як не любіць такі народ? Я думаю, што кожны беларус мусіў бы адчуваць гэта і адчуваць тую любоў адзін да другога. Бо разам яшчэ час адрадзіць нашу краіну такую, як мы яе уяўляем. А ці вы малюеце цяпер? Што малюеце, калі малюеце? Ведаеш, што я так, як пасля Чарнобыля перастала маляваць. Пасля Чарнобыля 8 гадоў не магла маляваць. Я так перажыла гэта, што мастацтва неяк страціла сваю вагу, сваю вартасць. І цяпер пасля смерці Паўлінкі я яшчэ нічога не зрабіла таксама.
Думаю, што мне зойме пару гадоў перад тым, як буду магчы узяцца. Цэлая хата поўна і пензляў, і фарбаў, і палотнаў. Але не маю натхнення, не хочацца, не маю ахвоты гэта рабіць цяпер. Чуюся, магчыма, патрабую крышку больш натхнення. Так. А ці вы пішаце, ну, акрамя палітычных тэкстаў? Я пишу, я пачала, здаецца, 4 кнігі. Адну гэта пра фактычна ўспаміны з майго жыцця, такія розныя дэталі, аб якіх я не мела нагоды напісаць яшчэ. І адну недавно напісала з дзясятак бачынак пра наш прыезд у Францыю, якое цяжкое нашае жыццё было ў тым часе. Напісала, бо цікава прыпомніць, і неяк не верыцца, што мы гэта перажылі, што гэта магчыма было перажыць. І адначасна не мела тады ніякіх дрэнных пачуццяў, бачачы багацтва маіх сябровак і французаў кругом мяне. Мела такую, што называецца рульнік, гэта вялікі французскі псіхалог называе резіліенс, я не ведаю, як па-беларуску гэта, адпор, магчыма. Абсалютна ніколі не жадала іншага жыцця, як тое, што мела. Дык гэта адна з кнігаў. Другая кніга хоча абавязка запісаць нашае жыццё ў Атаве. Як мы прыехалі ў Атаву, мы тут былі адна сям'я, і нам прыйшлося фактычна рабіць усю працу, якую робіць нармальная арганізацыя. Але паколькі ўнутраных справаў такіх не было, апрача нашых сямейных, дык мы заняліся вонкавымі справамі і сталіся у некай меры голасам беларусаў, беларускага народу і беларускага асяродку ў Канадзе, тут у Атаве. І тады вельмі шмат нам удалося зрабіць, вельмі шмат мы пасябравалі з іншымі групамі, заўсёды прадстаўлялі на святах Беларусь, нашыя дзеці таксама, і мы дні чорнай стужкі, усе святкаванні незалежнасці ўкраіны. І там заўсёды нас віталі як прадстаўнікоў Беларусі. Так што я думаю, што наша тады акцыя, гэта 25 гадоў да смерці Янкі, была карысная, я ганаруся гэтым. Ну і выхавалі так дзяцей таксама, што яны прадаўжаюць. Пра Паўлінку, дык я думаю, што будуць пісаць іншыя, хаця я ганаруся моцна ёю, колькі яна за сваіх 56 гадоў жыцця зрабіла для Беларусі. І яшчэ, чакайце, яшчэ маю пачатыя, не ўжо забылася, якія пачатыя. Вы сказалі пра 4 кнігі, якія вы пішаце. Так. І чакайце. Я думаю, што на гэтым магчыма... Нічога, тады можам... Бо ёсць такіх розныя рэчы, скажам, мадрыдскае радыё. Мы там працавалі 6 гадоў, з 58 до 65, 7 гадоў. За гэты час мы самі перадалі 2300, здаецца, перадачаў на Беларусь. І рабілі гэта з такім шчасцем, з такім задаваленнем, што нешта робім для Беларусі. Гэта было такі шчаслівы перыяд нашага жыцця. Ну, безумоўна, пачатак сямейнага жыцця, нарадзіліся нашыя дзеткі, яны ў калысце каля мяне ляжалі альбо сядзелі, як я тады, калі я друкавала тэксты разам і так далей. Гэта было такое незвычайнае жыццё, і да гэтага вельмі, я думаю, што заўдзячаем гэтае нашае шчасце таксама самой Гішпаніі, бо Гішпанія цудоўная краіна, цудоўны народ, і іхні спосаб жыцця, іхняя ментальнасць і спосаб жыцця вельмі прыемны. Ведаеце, калі о 2 гадзіне ночы дзеці гуляюць на вуліцах і бацькі спацыруюць, бо загорача быць у хаце,
і сміються, і щасливі, і розказують жарти, і ідуть на таскео, що називається таскео, коли ходять по маленьких таких таскаш, это як называть по-белорусски, это не корчма, это маленькие такие бары, где кожная специализуется у своих. Вот я думаю, что коли и люди на сайту Свободы спампуюць вашу книжку «Дорога», и ёсць и подкасты, где вы начитывали эту книгу, то многие могут это почитать. И у меня такое до вас пытанне, фактично апошняе, праз некалькі дзён, вот мы записываем у пятницу эту размову, ваш день нараджэння, я ведаю, што вас будуць шмат людзей віншаваць, жадаць. Які самы найгалоўны падарунак быў бы для вас у гэты дзень? Ну, безумоўна, каб сышоў Лукашенко. Гэта быў бы фактычна найбольшы падарунак, на які я магла спадзявацца. Апрача гэтага, я разлічаю на прыязь, на дабрыню, на маіх сяброў, на прыязь іхнюю, на цешуся, што маю кругом мяне такіх цудоўных людзей. Я думаю, што яны таксама збіраюцца мне нешта зрабіць. Сказалі, што нешта зробіць, а мне не хочуць казаць, што такое. Тут у нас не можна з хаты выходзіць, ведаеце, дзеля ковіду. Дык яны перад хатою збіраюцца нешта мне рабіць. Ну, это цяжка сабе ўявіць столькі дабрыні і столькі сяброўства, правда? Так што адзіная цёмная, сумная нота, гэта моя дзяўчынка, што ўжо не ёсць са мной. Дзякуй вам вялікі, спадарня Івонка. Госцей Свабоды Прэміум была старшыня Рады БНР Івонка Сурвіла, якая 11 красавіка адзначае 85 гадоў. Дзякуй вам вялікі. Вялікі дзякуй, Ганна, там таксама за гэта, што пацікавіліся маім жыццём цяперашнім і вашай прыязняю. Мы ж даўно ўжо рабілі праграмы разам. Так. Дзякуй вялікі. Всяго вам найлепшага. Дзякуй. Да пабачэння. Жыве Беларусь. Жыве. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.